Жарэўня, бойся нас, паны прыехалі! Даўно не бачыліся. Пачаць хачу з цытаты. Калі ты ў здаровым розуме і цвёрдай памяці ідзеш глядзець беларускае кіно, то свядома трапляеш у нязручнае становішча. У твой бок фактычна выкарыстоўваюць забаронены прыём. Сітуацыю прасцей за ўсё адрэфлексаваць на прыкладзе нядаўняга амерыканскага арахісавага сокала. Відавочна слабы фільм, нават унутрана сорамна крытыкаваць. Ну як жа, тут жа ёсць цэлы сапраўдны акцёр з сіндромам Даўна. Каму гэта можа не спадабацца? Так і з айчынным кінематографам. І я цытую не нейкага ютуб-аглядальніка ці блог злога кінакрытыка, а рэцэнзію на анлайнеры. Рэцэнзію на хорар «Вупыры» – незалежны беларускі хорар 2019 года з Вадзімам Галыгіным. Раней, і хутчэй за ўсё далей таксама, я не браўся за агляды беларускага кіно, бо ў бальшыні выпадкаў гэта фільмы пра вайну і немцаў, знятыя на беларусфільме, а святое крытыкаваць нельга. Тут жа фільмам займалася незалежная студыя, першая кіна-відэакампанія, і вялікая частка працэсу стварэння фільма хаваецца ад нас пад покрывам таямніцы. Зараз патлумачу. Бюджэт фільма, паводле Вікіпедыі, склаў 300 000 еўра са спасылкай на згаданую рэцэнзію на анлайнеры, але там напісана толькі пару гадоў таму кінематаграфісты, што працавалі над «Вупырамі», намякалі на бюджэт у раёне $50 000. У выніку ён быццам бы падрос у некалькі разоў, але сутнасці гэта не змяняе. Фільм малабюджэтны. Пазней я знайшоў рэпартаж на СБ, у якім прадзюсар фільма на пытанне пра бюджэт адказаў: «Вау, больш за $300 000. Больш за 600 000 рублёў, заўвага аўтаркі. Успомнілі часы, калі долар быў па 2 рублі? Заплакалі? Карацей, бюджэт фільма адносна невялікі, і атрыманы ён ад фірмы «Модум», прадаўцоў радыёабсталявання «Фрэндлі» і «Аўтарадыё». Так што ў фільме куча продакт-плейсменту. А яшчэ быццам бы там куча продакт-плейсменту бульбаша, і ў тызеры фільма нават ёсць іхнае лога, але што ў фінальным варыянце фільма, што на промо-матэрыялах і фота з прэм'ернага паказа, бульбаш не згадваецца. Сапраўды таямніца. Крытыкаваць сваё, роднае, цяжка. Асабліва, калі адну з роляў у фільме выконваў намеснік старшыні Беларускай Федэрацыі панкратыёну і змяшаных баявых адзінаборстваў. Але, гартаючы ютуб-канал першай кіна-відэакампаніі, паміж кучай рэкламы іхнай вытворчасці, выпускаў нашай беларашы і тэарэтыкаў, анекдотаў і іншага контенту, я знайшоў рубрыку «Кіналяпы», у якой інтэлектуальнага выгляду малады чалавек, я б яго зрабіў якім-небудзь прафесарам, ей-богу, шукае, да чаго можна прычапіцца ў папулярных на той час фільмах. Пасля гэтага я канчаткова вырашыў, што чапляцца можна і мне. Пачынаецца фільм з мульціка пра тое, што калі ў дзень летняга сонцастаяння патануць у рэчцы, ноччу ты ператворышся ў пачвару і пачнеш забіваць людзей. Затое, калі памерлага спаліць на вогнішчы, усё скончыцца добра. Далей нам паказваюць універсітэт, дзе... Чакайце, гэта ён? Ён рэальна стаў прафесарам? Рэспектую! Карацей, прафесар чытае лекцыю па міфалогію роднага краю і пераказвае тую самую легенду. У аўдыторыі сядзяць нашы галоўныя гераіні. Маша, бялявая распешчаная дурніца. І Паліна, яе поўная супрацьлегласць. Шатэнка, арганізаваная і носіць акуляры, а значыць разумная. Дзяўчатам кудысьці трэба, пакуль мы не ведаем куды. І Паліна сыходзіць з пары, кажучы выкладчыку, што адпрошвалася. Я ж казаў, яна арганізаваная. А Маша не. Яна здзіўляецца, што так увогуле можна было, проста просіць у выкладчыка дазвол выйсці і забірае рэчы. У калідоры сяброўкі ўжо няма. Затое ў бок Машы ідзе некалькі выкладчыц. Яна іх чамусьці баіцца і бяжыць хавацца ў туалет. Паліна тым часам выйшла з універа і амаль на ганку ўбачыла сябра. Яму яна і расказвае рэшту патрэбных нам сюжэтных дэталяў. Вядома, гэта не камедыя, але у вас таксама гэтыя інтанацыі выклікаюць смех. Блин, тупая овца, я просто в шоке. К ней пацан едет, фиг пойми откуда, из Франции. А она, знаешь что, даже не додумалась отпроситься с пар, чтобы встретить его. И не только его, еще и дружка, китайца. Они, видишь ли, решили, что мне нужно обязательно с кем-то замутить. Как меня это бесит. Карацей, моя рэакцыя ідэнтычная рэакцыі ейнага сябра. Хіба што я не трымаю бутэльку вады нарэч этыкеткай у экран і не раблю паўзу на некалькі секунд перад тым, як адпіць, каб кожны глядач паспеў убачыць, што гэта не
перафрост ці дарыда. Карацей, у Машы ёсць хлопец-француз, Габрыэль, які едзе рабіць ёй прапанову і папрасіў Паліну памагчы з арганізацыяй. А каб дзяўчыне не было занадта сумна глядзець на каханне сяброўкі, ён вязе ёй нейкага кітайца. Паліна гэтым не надта задаволена, як і ў цэлым сваёй сяброўкай, пра што гэтаму сябру экспрэсіўна расказвае. Сесію абсёра Машы прыпыняе сама Маша, якая просіць памагчы ёй вылезці з туалета праз вакно. Сябр Паліны дае ёй ключы ад машыны, не проста ж так ён у фільме, і тая бяжыць дапамагаць сяброўцы. Яны сядаюць у машыну і едуць у аэрапорт забіраць хлопцаў. Але паказаць хоць пару кадраў аэрапорта бюджэту, відаць, не хапіла. Таму вось мы ўжо едзем з яго на закупы. Усе ў машыне, акрамя Паліны, жорстка вайбуюць пад Parade of Planets. Сапраўды круты беларускі франкамоўны гурт. Паслухайце пасля відэа. Сябры прыязджаюць у краму і... Памятаеце, калі ў Беларусі яшчэ можна было здымаць з дронаў? Вось мы ўжо ў краме, дзе кітаец чамусьці носіць Паліну на руках, а яна так гэтым незадаволена, што не трапляе ва ўласны ліпсінг. Паміж сяброўкамі адбываецца неверагодны дыялог. Ну спасибо тебе, Маша. В смысле? Без смысла. Ну так а чё ты бесишься? Адчулі веліч рускай мовы? А сцэнарый, між іншым, пісаў прафесар Ельскага універсітэта Андрэй Курэйчык. Вось і думайце. Хаця наогул гэта яшчэ адна таямніца стварэння фільма. Што на Вікіпедыі, што ў рэцэнзіі ад онлайнера, што на кінапошуку сцэнарыстамі пазначаны Курэйчык і Якубоўскі. А ў цітрах фільма і на IMDb яны толькі прадзюсары, а сцэнарыстамі пазначаны 3 абсалютна іншыя хлопцы. Дзіўна, але ладна. Тым часам кітаец ідзе паказваць французу фотку Паліны, якую ён зрабіў да таго, як яна паказала яму фак. А на фота ён ёсць. Француза цікавіць іншая прыгажосць. Наша родная беларуская бырла. Але яго спыняе Маша рэкламай гарэлкі Бульбаш. Француза Габрыэля, дарэчы, і ў сапраўдным жыцці завуць Габрыэль, і я вельмі спадзяюся, што натуральнасць ягонай ігры тлумачыцца тым, што хлопцу сказалі, быццам здымаюць дакументалку. Па выхадзе з крамы нас чакае яшчэ адзін прыклад майстэрства пісьма. Машонка, Машонка! Далей нас знаёмяць з другой групай персанажаў. Дзедам на імя Міхалыч і малым на імя Малы. Яны на нейкім закінутым заводзе накралі некалькі скрынь невядома з чым і збіраюцца даставіць пакупніку, якім аказваецца Галыгін. Ён тут нейкі жорсткі крымінальнік, які катаецца на танірванай BMW, а апранаецца толькі ў спартовы касцюм. Мы вяртаемся да студэнтаў, якія па дарозе загадваюць адно аднаму словы і спрабуюць адгадаць. И поміж ими отбывается еще один гениальный диалог. Так, стоп, ты что, меня загадал? Ну да. Ты, блин, придурок, китайский дебил. Еще что ты животное, млекопитающее. Вот ты загадываешь, да? Я хотя бы Согласны? не согласен. Асуджаючы такія рофлы, маладыя людзі пад'язджаюць да паваленага дрэва, якое перакрывае ім дарогу. Прыходзіць час яшчэ аднаго гениальнага дыалогу. Полина, ты уверена, что мы вообще туда едем? Блин, Маша, это я что ли это дерево на дорогу положила? А кто? Нам паказваюць прыгожы беларускі лес з дрона. Дзяўчаты зноў сруцца з-за таго, што дурніца Маша забыла купіць вады, і кампанія разварочваецца, каб паехаць іншым шляхам. Пакуль яны едуць, нам паказваюць нейкую загадкавую фігуру з радыёпрымальнікам. Тым часам кантрабандысты даносяць скрыні невядома з чым да возера, і пакуль Малы іх прывязвае, Міхалыч вылівае на яго крыху лору пра тое, што ў гэтым возеры патанула куча людзей. Калісьці тут было балота, яго асушылі, паставілі завод, выкапалі кар'ер, але яго пачала заліваць вадой, і што б людзі не рабілі, спыніць гэта не маглі. А почему? Да потому что в воде-то на вашу мелиорацию. Ну вот и озеро натекло. І возера сапраўды прыгожае. Фільм здымалі на крэйдавых кар'ерах у Ваўкавыскім раёне. Вельмі прыгожа, але, на жаль, шкодна. Купанне ў гэтых вадаёмах мала таго, што небяспечна праз магчымасць абрушэння зыбкіх берагоў і высокай глыбіні. Вада ў вадаёме не з'яўляецца прыдатнай для купання, утрымлівае масу хімічных рэчываў, шкодных для скуры. Тым часам маладыя людзі ў пошуках вады даехалі да нейкай закінутай вёскі. У калодзежы вады яны не знаходзяць, таму разыходзяцца хто куды.
Паліна вось вырашае зайсці ў закінутую хату, а ейная сяброўка стаіць з французам ля машыны і палка цалуецца. Нябачна толькі кітайца, які пасля пары атмасферных кадраў Паліны ў закінутай хаце пужае яе і гледачоў засушанай рыбінай. Замест таго, каб адразу выйсці і паехаць далей, яны разглядаюць фота, раскіданыя тут і там па падлозе. А кітаец нават знаходзіць нейкую кніжку пра меліярацыю і пытае Паліну, што гэта такое. Маша з французам клічуць іх вонкі, але Паліна на шляху да іх чуе, як за акном закінутай хаты разбіваецца слоік. Пакуль яна ўзіраецца ў акно, да яе падыходзіць фігура, якую нам тызерылі, шызаватага выгляду мужык з радыёпрымачом, якога Паліна моцна пужаецца і бяжыць да сяброў. Тыя якраз паспелі набраць вады з калодзежа, таму самы час з'язджаць. Тым часам шыз, што напужаў Паліну, закалочвае калодзеж, а потым заходзіць у хату, дзе не менш шызаватага выгляду бабка збірае аскепкі шкла і бубніць нешта пра возера і вогнішча. Маладыя людзі тым часам нарэшце даязджаюць да возера. Купанне ў гэтых вадаёмах мала таго, што небяспечна праз магчымасць парушэння закіх бярогоў і высокай глыбіні, вада ў вадаёме з'яўляецца прыдатнай для купання, утрымлівае масу хімічных рэчываў, шкодных для скуры. Пакуль Маша з французам купаюцца, Паліна ставіць палатку, рэкламуе зубную пасту 32 жамчужыны і становіцца ахвярай кітайца, які лічыць вельмі дарэчным пачаць фоткаць ейную дупу. Нам паказваюць, як за маладымі сочыць шызаватая бабка і чытае нейкія шэпты, каб вада іх не забіла, а потым кідаюць да Галыгіна, які якраз прыехаў да таго завода, доўга капаецца ў пакеце з грашыма, выходзіць, заходзіць зноў і нарэшце бярэ з сабой увесь пакет. Паліна тым часам падрыхтавала прыгожае месца, дзе Габрыэль можа зрабіць Машы прапанову. Крыху памарудзіўшы, яна, вядома, згаджаецца. Яны дастаюць шампанскае, дымовыя шашкі, бульбаш, ставяць на максімум той самы адзіны трэк гурта «Парад планет», які круцяць на рэпіце ўвесь фільм, і пачынаюць тусіць. Тым часам дзесьці побач Галыгін сустракаецца з Міхалышам і Малым і пачынае іх адчытваць за тое, што тавар яны паклалі не туды, і ногул тут музыка, людзі ходзяць і проста гамон. Пакуль Міхалыш нервова апраўдваецца, нам зноў паказваюць шызоў. Бабка зноў незадаволена наяўнасцю тут людзей, але спадзяецца, што гэтым разам пранясе. Студэнты тым часам натанчыліся і проста адпачываюць. Кітайца Маша пасылае па дровы, а потым просіць Паліну схадзіць пагуляць паўгадзінкі, калі вы разумееце, пра што яна. Паліна крыўдзіцца, але згаджаецца. І пасля пары прыгожых пралётак бачыць, як на супрацьлеглым беразе Малы збівае кітайца. Пачынаецца зацягнутая экшн-сцэна, дзе нам па чарзе паказваюць то бойку Малога з кітайцам, то Паліну, якая бяжыць яму да падмогу, то чамусьці Машу з Габрыэлем, якія трахаюцца ў палацы. Але ў выніку Паліну ударам па галаве вырубае Міхалыч, што хаваўся за дрэвам. Малы, аказваецца, кітайца забіў, і пакуль Галыгін мільён разоў пытае, хто гэта? Кто дебил? Кто это? Я тебя спрашиваю, кто это? Расказвае, што кітаец, як і ўсе кітайцы, ну вы іх ведаеце, хадзіў і ўсё фоткаў, у тым ліку скрыні невядома з чым. А гэта гамон, ён жа можа скінуць фота ў міліцыю. Таму чэла трэба было забіць. Галыгін у шоку з такога развіцця падзей і кажа, што звальвае адсюль. Па дарозе ён заўважае цела Паліны і шалее яшчэ больш. Міхалыч кажа, што тая жывая, бо, цытую, паглядзі, цыцкі дыхаюць. А яшчэ яна нічога не бачыла. Для надзейнасці ён надзявае ёй на галаву мяшок, завязвае рукі і бяжыць супакойваць Галыгіна. Малы бярэ вяроўку і чамусьці прама цяпер вырашае плысці на другі бераг. Гэта ўсё бачыць бабка на сваёй лодцы, і разам з шызом яны забіраюць труп кітайца, правяраюць, ці жывая Паліна, і, запэўніўшыся ў гэтым, проста пакідаюць тут. Рэзка нас пераключаюць на Машу з французам, якія некалькі хвілін абмяркоўваюць далейшае сумеснае жыццё. Як раптам Габрыэль кажа, што будзе сумаваць па Францыі. Маша перапытвае, у якім сэнсе, яна ж разлічвала з'ехаць да яго ў Парыж. Ён жа кажа, што жыць яны будуць у Беларусі. Карацей, ха-ха, затролілі бабу, якая хацела з'ехаць у Францыю. Малы, які з вяроўкой у зубах ужо амаль пераплыў возера, раптам заблытваецца ў рыбалоўнай сетцы, задыхаецца і таксама памірае. Паралельна з гэтым прачынаецца Паліна. На галаве ў яе мех, а рукі звязаныя. Яна пачынае бегаць і клікаць Машу. Гэта чуюць Галыгін з Міхалычам і супольна збіваюць дзяўчыну нагамі. Бабка тым часам ужо склала вогнішча і збіраецца паліць кітайца, як раптам чуе крыкі Паліны і адпраўляе шыза паглядзець, што ды як.
Раптам сонца сядае і пачынаецца ноч. Маша з Габрыэлем нарэшце разумеюць, што сяброў неяк падазрона доўга няма і збіраюцца пайсці на іх пошукі. Галыгін з Міхалычам, убачыўшы, што малы памер сярод возера, разумеюць, што трэба звальваць, і чамусьці з Палінай на плячах блукаюць па лесе ў пошуках машыны Галыгіна. Труп у возеры заўважае і Шыз і плыве да яго на лодачцы, каб дастаць і таксама спаліць. Пакуль ён гэта робіць, ён выпадкова завязвае сабе вяроўку вакол шыі. Ладна. Звязаная Паліна раптам прачынаецца ў Міхалыча на плячах і пачынае клікаць на дапамогу. Просьбы забіць зяпу на ёй не працуюць. Таму, за адсутнасцю іншых варыянтаў, Галыгін б'е дзяўчыну каменем па галаве. І тая, што не дзіўна, змаўкае. Вось бабка ўжо гатовая паліць кітайца, як да вогнішча даходзяць з аднаго боку Галыгін з Міхалычам, а з іншага Маша з Габрыэлем, які кідаецца выцягваць сябра з агню. Возера тым часам бурліць і выпускае хвалю ультрагуку. Усе персанажы падаюць на зямлю і прыкрываюць вушы, а вяроўку на шыі Шыза зацягвае ў возера. Выблытацца з яе ён не можа, таму задыхаецца і памірае. І тут нам паказваюць вупыра, які зацягвае Шыза пад ваду. І выглядае ён як фанат гурта Slipknot, які перад канцэртам зрабіў сабе грым, але пасля канцэрта ён расплыўся ад поту. Тым часам Галыгін з Міхалычам і Маша з Габрыэлем прачынаюцца, і кітаец, які ажыў, хапае француза і цягне ў лужыну. Маша, бачачы гэта, проста збягае. Міхалыч ловіць брейкдаун з таго, што Галыгін збег, так і не заплаціўшы, а Паліна з мяхом на галаве прачынаецца дзесьці побач. Міхалыч знаходзіць яе, чамусьці пачынае пытаць, дзе грошы, піздзіць яе нагамі, а потым абвязвае вяроўкай і пускае ісці перад сабой, каб уберагчыся ад пачвар. Ён прымушае Паліну прайсці праз нейкую вялікую лужыну, і калі ў яе атрымліваецца, ідзе за ёй. Але тут яго хапае вупыр і забівае. Маша тым часам таксама ідзе праз нейкую лужыну. На яе нападаюць, яна адбіваецца, пачвара скача на дрэва, каб скокнуць на яе зверху, але дзяўчына падстаўляе палку і насаджвае на яе пачвару, як шашлык на шампур. Тым часам Галыгін бачыць у лужыне непрытомнага Міхалыча і лезе яму дапамагаць. Міхалыч ажывае ў выглядзе пачвары, і Галыгіну застаецца толькі забіць старога палкай, а потым задушыць. Затое падчас іхнай бойкі рвецца вяроўка, якая звязвала яго з Палінай, і тая збягае. Пакрысе пачынае світаць, і ў жывых застаюцца 3 персанажы – Маша, Галыгін і Паліна. Першая даходзіць да машыны, з якой усё яшчэ грае адзін і той жа трэк, і зачыняецца ў ёй. Спробы аддыхацца перарывае заліты крывёй Галыгін, які ломіцца да яе ў машыну. Праз пару імгненняў машына заводзіцца і збівае старшыню Беларускай федэрацыі панкратыёну і змяшаных баявых адзінаборстваў. Але такога чалавека так проста не забіць, і ён лезе на капот машыны. Маша лоўкім манеўрам скідае яго з капоту і едзе адсюль падалей, але выпадкова заязджае ў яшчэ адну вялізную лужыну. Машына захрасае, і дзяўчына адчувае, што па даху нешта паўзе. Раптам багажнік адчыняецца, і на дзяўчыну нападае пачвара, ад якой тая надзіва паспяхова спрабуе адбіцца вогнетушыннікам. Але раптам пазнае ў пачвары свайго жаніха, хапаецца за галаву, і за яе хапаюцца ўсе іншыя пачвары. Нам паказваюць пару планаў зверху, і іх там ажно некалькі дзясяткаў, карацей, ад такога адбіцца проста немагчыма. Але раптам устае сонца, і ўсе пачвары знікаюць. Што ж з Палінай? Пакуль сяброўка гучна змагалася з Галыгінам, Паліна пачула ейныя крыкі і дайшла да іхнага лагеру. З мяхом на галаве яна выпадкова падае ў возера, там ледзьве не задыхаецца. Затое звязаныя рукі чапляюцца за нейкае дрэва, і вяроўка рвецца. Дзяўчына нарэшце здымае з галавы мех і бачыць чароўную беларускую прыроду. Вакол раскіданыя брудныя долары Галыгіна. У лужыне адкісае машына, а побач ляжыць радыёпрымач Шыза, які, нягледзячы на ваду, працуе. Савецкая якасць. А па правую руку аказваецца Маша, якая все-таки выжыла. Паліна кажа ёй геніяльную фразу. По утрам ты не топчик. Дзяўчына адказвае паказам безыменнага пальца з парсцёнкам і распушчаецца ў паветры. Усё-таки яна памерла, і гэта была проста Шыза. Па радыё гучыць адбівачка і легендарная, знаёмая кожнаму беларусу. У Беларусі 6 гадзін. І фільм заканчваецца.
І ведаеце, ён мне нават спадабаўся. Вядома, увесь прагляд было адчуванне, што фільм сам не зусім разумее, чым хоча быць. Ды і падкрэсліваецца гэта тым, што ў тызеры яго прэзентуюць як першы беларускі слэшер, а запампаваная на YouTube версія мае прыпіску «Іранічны хорар». Дарэчы, калі хочаце паглядзець, спасылка будзе ў апісанні. І іронія тут хутчэй спосаб апраўдацца, чым свядомае рашэнне, але вы толькі паглядзіце, як прыгожа фільм выглядае. Што ў кадрах з прыродай, што з персанажамі. Тут рэальна цяжка знайсці непрыгожыя кадры. Нават моманты, у якіх нам паказваюць твар Паліны ў мяху, знятыя вельмі крута. Дыялогі часта абсалютна ублюдскія, асабліва вымарожваюць уяўленні стваральнікаў прамаўлення дзяўчат-студэнтак. Але з іншага боку, бачна, што над сюжэтам думалі, прапісвалі нават лор гэтага праклятага возера, але бальшыня лорных момантаў з канчатковага варыянту была проста выкінута, каб укласціся ў і так малы бюджэт. І нягледзячы на гэта, на благую ігру галоўных акцёраў, на саундтрэк, які складаецца быццам бы з аднаго трэка, бачна, што над фільмам стараліся, і результат для беларускага індзі-фільма вельмі нават неблагі. А калі ў канцоўцы загучала «У Беларусі 6 гадзін», у мяне па скуры аж мурашы пайшлі. У фільме нават спрабавалі захаваць інтрыгу наконт таго, хто з персанажаў у выніку памрэ. У тызеры нам паказваюць пралётку, дзе на пляжы ляжыць дзве фігуры, а ў канцы фільма выжывае толькі адна. Я шчыра хацеў зрабіць гэтае відэа трэшовым аглядам з кучай здзекаў з фільма, але проста не змог. Пры ўсіх мінусах у ім бачныя спробы зрабіць сапраўды крута, а як мінімум у плане аператарскай працы крутыя не толькі спробы, але і результат. І агулам фільм мне хутчэй спадабаўся, чым мне. Спадзяюся, гэтае відэа вам таксама. Калі хочаце, каб наступнае не прыйшлося зноў чакаць паўгода, ды агулам глядзіце мае пераклады і агучкі, запрашаю вас на мой Patreon. Там я даю ранні доступ да ўсяго, што раблю. І шчыра дзякую ўсім падпісчыкам. Асаблівы дзякуй за падтрымку тэлеграм-каналу «Выявы пустэчы», Дмітрыю Ляўковічу, Кінакіпе, Івану Бахціну, Максіму Халецкаму і Івану Янчуку. Сустрэнемся ў наступным відэа. Спадзяюся, яшчэ ў гэтым годзе, а не наступным.